прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 25-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святога Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Імкнуся прыняць Марыю так, як яе прыняў Бог, што ў маім жыцці з'яўляецца марыйным. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Богадар, жыцця крыніца і любоў і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына абяцаны нам Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэнне грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верам Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды і Сыну Воскрэсламу. Суцяшыцелю Табе хвала на вечныя вякі. Амен. З ліста Яна Паўла II да манфартанскіх сямей. Менавіта ў малітве да Маці Божай святы Людвік Марыя выражае трынітарнае вымярэнне яе адносінаў з Богам. Вітай, Марыя, узлюбленая дачка справядлівага Айца. Вітай, Марыя, дзівосная маці Сына. Вітай, Марыя, верная браніца Святога Духа. Гэтыя традыцыйныя выразы, якія ўжо ўжываў святы Францішак Асіскі, нават калі ў іх ёсць новая аналогія, без сумніву вельмі моцныя, каб выказаць асаблівы ўдзел святой Дзевы у жыцці Найсвяцейшай Тройцы. З кнігі святого Людвіка де Монфора «Таямніца Марыі». Нарэшце Марыя стаецца ўсім у гэтай душы пасля Езуса Хрыста. Яна асвячае яе дух сваёй чыстай верай. Яна паглыбляе яе праз сваю пакору. Яна пашырае яе і ахінае сваёй любоўю. Яна ачышчае яе сваёй чысцінёй. Яна чыніць шляхетнай яе і павялічвае праз сваё мацярынства. Але на чым гэта я спыняюся? Бо толькі досвед дае спазнаць усе гэтыя цуды Марыі, якія з'яўляюцца неверагоднымі у вачах людзей вучоных і ганарлівых, і нават у вачах шматлікіх пабожных людзей. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Запрашаю цяпер памаліцца святы ружанец давольную частку. Можам гэта ўчыніць адразу пасля заканчэння невялікага разважання альбо на працягу дня, калі найбольш адпавядае нам у гэтым.
Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.